Добрый день. Меня зовут Сеньковец Александра. Я вучуся у 7 В классе сярэдняй школы номер 3 города Крупки, Минской области. Я ганаруся знакомитыми земляками нашего района и сегодня прочитаю верш Василя Зайонка «З войны сустрэлі мацяркі сыноў». З войны сустрэлі мацяркі сыноў и выглядали, радзілі нявестак, а сын яе дадому не пришел. Пришло короткое, пропал без весток. Сябры посумовали, земляки, слезу змахнула у потайке дзяўчына. Не вернется, знать лёс яе такі, да только сын для маці не загинул. Находить маці 1000 прычын, чаму так долго сын яе ў дарозе? Чаму не ідзе разгладить ёй маршчын и высушить на родным твары слезы? Яна між рэчаў самых дорогих кашулі сына бережно хавае, святочным днем подолгу каля іх стаіць, гамоні з імі, плача і ўздыхае. І ёй успамінаецца тады, як сын казаў: «Вярнуся, не загіну, чакай мяне, чакай». І кожны дзень чакае маці сына. Дзякуй за увагу.